Талер. На пачатку 90-х быў праект, каб беларускія грошы называліся не рублі, а талеры. Што такое талер, адкуль ён да нас пракаціўся? Канешне, з Вялікае княства літоўскае, дзе гэтымі талерамі разлічваліся. Талер – аналаг даляра ў Еўропе новага часу. Дарэчы, словы роднасныя. У нас хадзілі не толькі свае талеры з партрэтамі Баторыя, Яна Казіміра ці Сабескага, але і замежныя, нямецкія, галандскія. Іх маглі называць ляўковы талер, бо на выяве леў, ці збажовы талер, бо гэтай манетай плацілі нашым купцам за збожжа, якое ішло па рэках ад нас на захад праз Гданьск, Рыгу ці Каралявец, сённяшні Калінінград. А расійскія рублі 18 стагоддзя толькі наследавалі еўрапейскі талер, міжнародную валюту, і па метале, срэбра, і па вазе. Хоць само слова «рубель» маскавіты таксама запазычылі. Гэта спадчына Русі, калі срэбраныя сліткі літаральна рубілі, таму і рубель. Дык як мае называцца наша нацыянальная валюта? Рубель ці талер, а? Пытанне адкрытае. Такая гісторыя.